На тэрыторыі вобласці назіраецца агульнасусветная тэндэнцыя. Злачынцы адаптуюцца да тых умоў, якія адбываюцца ў цэлым у свеце, выкарыстоўваюць у сваіх мэтах сітуацыю з каронавірусам. Калі раней злоўмысленнікі тэлефанавалі абанентам і прадстаўляліся супрацоўнікамі банкаў альбо іншых фінансавых устаноў, то ў цяперашні час яны змянілі тактыку і выдаюць сябе за прадстаўнікоў дзяржаўных арганізацый і прапануюць пералічыць пэўную суму для распрацоўкі быццам бы нейкай вакцыны ад каронавірусу. Для этого человека пытаются склонить к передаче конфиденциальных данных, реквизиты банковской платежной карты, якобы для того, чтобы перечислить на нее соответствующую сумму, которая якобы определена какими-то нормативно-правовыми актами нашей страны. Кроме этого, злоумышленники стараются присылать различного рода сообщения, которые содержат в себе ссылку на какой-либо ресурс. Таксама ў паштовых скрынях можа з'явіцца інфармацыя быццам бы ад Сусветнай арганізацыі аховы здароўя ААН і іншых, дзе прапануецца падключэнне да рассылак. К этим письмам зачастую прикреплены архивы, которые содержат в себе вредоносное программное обеспечение. Не так часто уже становятся жертвами данных схем мошенников и в большей степени обращаются для того, чтобы мы спрофилактировали указанное направление и осветили данную проблематику для других граждан. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».